Менавіта напярэдадні дня піянерскага сяброўства тых, хто заўсёды гатовыя, становіцца больш. На Брэшчыне самы масавы прыём у піянеры традыцыйна на плошчы цырыманіялаў Брэсцкай крэпасці. Больш за 500 хлопчыкаў і дзяўчынак з Брэста і Брэсцкага і Маларыцкага раёнаў уліваюцца ў вялікую піянерскую сям'ю. Пионерия Брещины насчитывает в своих рядах более 95 тысяч девчонок и мальчишек, поэтому наша организация дружная, массовая. Конечно, современные дети отличаются от пионеров, вот Всесоюзной пионерской организации, но славные дела Всесоюзной пионерии очень востребованы и актуальны и сейчас. Самым актуальным для сябе гэтыя будучыя піянеры бачаць цімураўскі рух. Ужо зараз яны настроены вяршыць добрыя справы. Пионер – это тот, кто должен помогать людям. Он всегда должен помогать. Это его обязанность. Я считаю, что пионер должен всем помогать, чтобы делать дела на благо другим. Пионер должен хорошо учиться, должен помогать взрослым и слушаться их. Пионер – это тот, кто помогает людям и участвует во всем. Традыцыйна з прывітальнымі словамі да дзяцей звяртаецца дырэктар мемарыяльнага комплексу, член Савета Рэспублікі Рыгор Бысюк. Але сёлета для яго гэтая місія урачыстая ўдвая. У шэрагі піянераў уступае яго ўнук. Горжусь, что он активную позицию занимает в этом возрасте. Я думаю, что ребята, которые являются пионерами, да, все должны быть достойными гражданами, будущими гражданами нашей страны. Быць менавіта такімі і прысягаюць на свяшчэннай зямлі Брэсцкай крэпасці сотні дзіцячых галасоў. Перед своими друзьями торжественно обещаю любить свою родину. Любить свою родину. Быть добрым, честным и справедливым. Быть добрым, честным и справедливым. І вось нарэшце самы чаканы для дзяцей момант, такі запаветны для іх гальштук, павязаны. Пасля ўрачыстай цырымоніі сотні хлопчыкаў і дзяўчынак усклалі кветкі да вечнага агню і ўшанавалі памяць абаронцаў айчыны хвілінай маўчання. Людмила Салзна, Миколай Ковалёв, телерадиокомпания «Брест».